Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Памятаем, ганарымся, дзякуем. Маладзечанскі раён адзначыў 81-ю гадавіну перамогі ў Вялікай айчыннай вайне. Адлюстраванне вопыту і традыцый, няпростага гістарычнага шляху, прыгажосці і самабытнасці сінявокай Беларусі. 10 мая краіна ушаноўвала дзяржаўны сцяг, дзяржаўны герб і дзяржаўны гімн. У Маладзечні заклалі капсулу ў падмурак будучага храма прападобнага Серафіма Сароўскага. 9 мая Беларусь адзначыла 81-ю гадавіну перамогі ў Вялікай айчыннай вайне. Падзеі тых часоў – гэта ўжо гісторыя. Вельмі мала застаецца сёння удзельнікаў і сведкаў ваеннага ліхалецця. Але жывуць памяць і пачуццё бязмернай удзячнасці тым, хто падараваў нам магчымасць жыць пад мірным небам, спакойна прачынацца з першымі промнямі сонца, расціць дзяцей і перадаваць ім каштоўнасці, закладзеныя ў жыццёвы код нацыі нашымі продкамі. У знак вечнай памяці пра загінуўшых у парку перамогі да мемарыяльнага комплексу вызваліцелям горада былі ўскладзены кветкі і вянкі ад кіраўніцтва раёна і дэпутацкага корпуса, сілавых структур, арганізацый ветэранаў і БРСМ, палітычных партый і грамадскіх аб'яднанняў. Святочны і радасны май. Надвор'е не парадавала маладзечанцаў цяплом і сонцам у дзень перамогі. Таму за дажджоў у святочную праграму былі ўнесены пэўныя карэктывы. Мерапрыемствы з цэнтральнай плошчы перамясціліся ў палац культуры. Аб усім больш падрабязна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Аркестр іграў ваенныя маршы і пад іх мелодыі танцавалі юнакі і дзяўчаты. А ў чэрвені 1941-го іх равеснікі адпраўляліся на абарону айчыны і пранізліва шчымліва гучалі песні ваенных часоў. У палацы культуры Маладзечна гістарычныя этапы вайны ад першага дня да апошняга удзельнікі ўрачыстасці маглі пабачыць на выстаўках, адчуць іх у тэатральных міні-пастаноўках і харэаграфічных кампазіцыях. І кожны міжволі ўзгадваў сваіх родных і блізкіх, якім волей лёсу прыйшлося вытрымаць цяжкасці вогненнага ліхалецця на сушы, у паветры і на моры. 9 мая – важный праздник для всех жителей нашей страны и для меня также. Мой прадедушка по линии отца, Шатровский Иосиф, воевал, пропал без вести. Мы пытались посмотреть документы, посмотреть на сайтах, узнать, но ничего о его судьбе нам неизвестно. Каждый праздник, каждую дату 9 мая мы приходим на праздник и вспоминаем всех наших близких. В нашей семье оказался узником концлагерей мой прадедушка Сафонов Борис Николаевич. С началом войны он с семьей жил в Оржеве. И когда там началась война, их взяли в плен немцы. Везли с Оржева в Германию на поездах. И, как я помню из его рассказов, их везли через Могилев. И там тоже был какой-то концлагерь, но и название его точно мы не знаем. И вот, когда они остановились в том концлагере, началась бомбежка. И они остались там. Дальше на Германию они не поехали. Потом он оказался в концлагере в Кричеве, в Могилевской области. По-моему, на данный момент там цемзавод стоит, что-то такое. И вот он прошел такой путь, будучи ребенком. В Оржеве расстреляли его отца, то есть моего прапрадеда, и со своей матерью, и с братом и сестрой они проделали такой путь. Далее уже, наверное, когда Кричев освободили этот концлагерь, и так он и остался жить далее в Кричеве всю свою жизнь. Он там прожил. Вот такая у нас история. Моя прабабушка Анна была партизанкой в партизанском отряде Молодеченского района. Она была медсестрой, помогала больным и раненым, помогала проводить операции, перевязки. Вот. Сегодня я по ее стопам пошла в эту профессию, получаю образование фельдшера-акушера. Я пришла на День Победы с портретами 5 своих родственников, которые участвовали в Великой Отечественной войне. Ивашенко Василий Романович был красноармейцем, который убивал немецких снайперов. Стриж Леонид Степанович участвовал при форсировании реки Одер, а также получил медаль за освобождение Варшавы и дошел до Берлина.
Ряскин Григорий Михайлович также был участником Великой Отечественной войны, который в 1945 году, к сожалению, погиб от ранений. Анохин Михаил Васильевич погиб в боях под Смоленском в 1942 году и был похоронен в братской могиле. Боравко Андрей Иосифович участвовал в боях в Беларуси. К сожалению, был ранен в ногу осколком. Так, до конца своей жизни он прожил с осколочным ранением. И все они, конечно же, остались победителями в этой войне, как и весь наш народ. Памяць пра нашых продкаў увекавечана ў назвах вуліц, яна застыла ў велічных абелісках і сціплых помніках на месцах баявой славы, яна ў водблісках полымя вечнага агню. Кожны трэці беларус паклаў на алтар перамогі самае дарагое – уласнае жыццё. Особую боль и гордость мы испытываем, когда вспоминаем историю нашей малой родины – Молодеченской земли. Город Молодечно был оккупирован гитлеровскими захватчиками уже в конце июня 1941 года. В городе был создан один из самых бесчеловечных концлагерей – Шталаг-342, через который за годы войны прошло более 80 тысяч военнопленных и мирных жителей. На территории нашего района оккупантами и их пособниками сожжено 120 деревень. Мы должны все вместе делать все возможное, чтобы и наши дети знали и помнили честную историю. Дорогие ветераны, труженики тыла и узники фашистских концлагерей, вы прошли через тяжелейшие испытания, сохранив силу духа, веру и стремление к справедливости. Ваш жизненный пример вдохновляет и вдушевляет. Учит ценить мир и спокойствие, честно трудиться во благо Родины и помнить, какую высокую цену заплатило за счастливую жизнь старшее поколение. Цудоўны канцэрт для ўдзельнікаў урачыстага мерапрыемства падрыхтавалі творчыя калектывы рэгіёна. Песні ваенных часоў і паэтычныя радкі былі патрэбны кожнаму салдату не менш, чым запаветнае пісьмо з дому. Гэтыя мелодыі сталі класікай, і сёння іх спяваюць ужо праўнукі і прапраўнукі герояў. Сённяшнія школьнікі і студэнты будуць перадаваць далей аповеды пра сваіх продкаў, чые пажаўцелыя ад часу фотаздымкі беражліва захоўваюцца ў сямейных альбомах, і з чыімі партрэтамі яны выходзяць на вуліцы ў свята 9 мая. Фінальны акорд урачыстасці ў палацы культуры – песня «Дзень перамогі», якую спявала ўся зала, і сімвалічны залаты салют феерверк. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Памятаем, ганарымся, дзякуем. Мітынг, прысвечаны 81-й гадавіне перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне, адбыўся каля абеліска на брацкай магіле савецкіх воінаў, партызан, савецкіх і партыйных работнікаў. Гэты дзень з'яўляецца своеасаблівым мастом, які аб'ядноўвае розныя пакаленні людзей. Гэта дзень і бязмернай удзячнасці пераможцам, франтавікам, партызанам, работнікам тылу. Гэты дзень памяці ўсіх ахвяр той страшнай вайны, вязняў канцлагераў, бязвінна замучаных і расстраляных мірных жыхароў. Спасибо вам, отцы и деды, спасибо, братья и сыны, за ваш подарок. День Победы, заглавный праздник всей страны. Уважаемые участники митинга, здесь, у братской могилы, сегодня замерло время. Пусть же наша память, наша благодарность и наша клятва станут символом единства и нашей решимости. Никто не забыт, ничто не забыто. Память жива, память вечна. С Днем Великой Победы! Дзень перамогі для нас – гэта не толькі дзень успамінаў, але і надзеі. Надзеі на мірнае жыццё, таму што кожны беларус ведае, якой цаной было заваявана наша мірнае сёння. Заупакойную літыю за душы ўсіх ахвяр вайны правёў сакратар маладзечанскага епархіяльнага ўпраўлення, настаятель прыхода храма Пакрова Прасвятой Багародзіцы ў Маладзечне Віталь Богданёнак. У знак памяці ўсіх тых, хто абараняў нашу радзіму, быў запалены вечны агонь. Водбліскі полымя дапамагаюць нам застацца сам-насам з гісторыяй. Удзельнікі мітынгу ушанавалі памяць загінуўшых падчас усебеларускай хвіліны маўчання. Мірную цішыню потым парушылі толькі залпы воінскага салюта. Да абеліска на братскую магілу ускладзены жывыя кветкі і вянкі. Каждый год мы ходим по зову сердца, по зову своей души. Потому что неважно, вот сегодня плохая погода, а мы пришли все равно. Потому что без этого я бы просто не могла бы по-другому.
Вот это мой родной дядя, который 25 лет погиб под Сталинградом. Воевал, был героем, похоронен на Маевом кургане. Мой дядя отмечен на памятной доске по улице Волынца. Андерало Алексей Алексеевич. Это был житель нашего города. И я горжусь своим родственником, что он 25 лет ушел и подарил нам вот это счастье жить, радоваться и трудиться для своей страны. Я учусь в 10 классе 14-й школы, состою в военно-патриотическом клубе. Впоследствии хочу поступить на военный факультет БНТУ, поскольку профессия защищать Родину самая нужная всегда. Абраная народам трыяда дзяржаўных сімвалаў адлюстроўвае вопыт і традыцыі, няпросты гістарычны шлях нашай незалежнай і суверэннай дзяржавы, прыгажосць і самабытнасць ценявокай Беларусі. З такімі словамі прэзідэнт Александр Лукашенко звярнуўся да суайчыннікаў з нагоды Дня дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Свята адзначаецца ў другую нядзелю мая і ў гэтым годзе выпала на 10 число. Традыцыйна па ўсёй краіне прайшлі ўрачыстыя цырымоніі, прысвечаныя гэтаму дню. У Маладзечне рытуал ушанавання дзяржаўных сімвалаў адбыўся на плошчы каля Палаца культуры. Герб і сцяг нашай рэспублікі увасабляюць незалежнасць і суверэнітэт. Яны сімвалізуюць адзінства народа і адлюстроўваюць духоўныя каштоўнасці беларусаў. Вучні сярэдняй школы нумар 14 ва ўрачыстай абстаноўцы прынеслі клятву вернасці дзяржаўным сімвалам. Асаблівая роля ва ўшанаванні дзяржаўнай сімволікі Беларусі адводзіцца моладзі. Государственные символы играют важную роль в формировании национальной идентичности и единства народа. И сегодня, в такие праздники, наша молодежь должна еще раз узнать о значимости наших символов, о том, что обозначают наши символы. И такие праздники, безусловно, нужны для молодежи. Дзяржаўны сцяг, дзяржаўны герб і дзяржаўны гімн для кожнага беларуса – гэта сімвалы гістарычнай памяці, якія звязваюць разам гераічнае мінулае, сучаснасць і будучыню беларускай дзяржавы. З верай і надзеяй у Маладзечне заклалі капсулу ў падмурак будучага храма прападобнага Серафіма Сароўскага. Удзел у цырымоніі прыняў епіскап маладзечанскі і стаўбцоўскі Павел. Ён звярнуўся да святароў, вернікаў і гасцей цырымоніі з архіпастырскім словам. Епіскап адзначыў тое вялікае значэнне, якое будаўніцтва храма нясе для ўмацавання духоўных асноў і выхавання моладзі ў духу хрысціянскіх каштоўнасцяў. Храм будуецца ў залінейным мікрараёне Маладзечна. Яго ўзвядзенне пачалося ў 2022 годзе і працягваецца ў цяперашні час. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.